У прыроды межаў няма. Белавежская пушча – біясферны запаведнік, размешчаны як на тэрыторыі Беларусі, так і Польшчы. Рэкі таксама трансгранічныя. На такім простым прыкладзе ўдзельнікі камісіі паказалі ўзаемасувязь па захаванню прыродных рэсурсаў. Наладжванне прыгранічных стасункаў – адна з асноўных мэт пасяджэння беларуска-польскай камісіі. Такое сотрудничество надо, подчеркнусь еще раз, потому что природа не знает границ, и мы должны, службы рядом соседних сопредельных государств, работать вместе во имя всех, во имя наших людей, во имя здоровья, во имя блага, вообще во имя нашей планеты. Разглядалі не толькі вынікі праведзенай работы па ахове навакольнага асяроддзя, але і перспектывы. Некаторыя праекты ўжо хутка дадуць плады. Актыўна ідзе падрыхтоўка будаўніцтва ачышчальных збудаванняў у Жабінцы. Рэканструкцыя такіх збудаванняў у Маларыце перспектыва далёкая. Пакуль распрацоўваюць праект. Частковая реализация запланирована до 2018 года. Главная цель преследуем для того, чтобы привлечь ресурсы европейских государств, Европейского фонда, выделяемые на охрану окружающей среды. И вот в рамках этого сотрудничества, вот я сегодня выступал с приветственным словом, в котором говорил, что много сделано уже в рамках привлечения средств по Каменцу. 1,4 миллиона евро, 1,8 миллиона евро привлечены. Сейчас мы работаем на перспективу. Эта комиссия, я думаю, найдет продолжение в своей работе, и мы надеемся, что будем сотрудничать с Польшей в данном направлении. Належная увага надаецца ўмацаванню Белавежскай пушчы, будаўніцтва дарог, уладкаванне ачышчальных збудаванняў, выкарыстанне водных рэсурсаў, лясных угоддзяў, ландшафтных заказнікаў. Усё гэта абмяркоўвалі на пасяджэнні камісіі. Основными вопросами является это разработка плана управления совместным объектом. Вот. Это основа, в которую будет заложено дальнейшее действие наши на нашей территории. Надо отметить, что сегодня на территории белорусской части Беловежской пушчи проведен ряд мероприятий, есть определенная последовательность. Мы с этой последовательностью выполняем все требования комитета всемирное наследие. Пытанне водных рэсурсаў закрануў першы беларуска-польскі водны форум. Праблема аховы Балтыйскага мора і мерапрыемствы, прысвечаныя ахове водных рэсурсаў, пошуку шляхоў паляпшэння экалагічнага стану водных аб'ектаў. Пытанні актуальныя для абодвух бакоў. Как в Беларуси, так и в Польше есть определенный положительный опыт решения этих проблем, связанные с модернизацией очистных сооружений, связанные с решением проблем более глубокой очистки сточных вод, связанные с решением вопросов утилизации осадков сточных вод. Конечно, для белорусской стороны нам будет интересен опыт Евросоюза. Ачыстка сцёкавых вод у Польшчы, праблемы і асноўныя напрамкі ўдасканальнення абыходжання з ападкамі ачышчальных збудаванняў каналізацыі ў Беларусі, бягучы стан ачысткі камунальна-бытавых сцёкавых вод у Брэсцкай вобласці. Толькі частка тэм на парадку дня канферэнцыі. Польша надае вялікую ролю супрацоўніцтву з Беларуссю ў кантэксце воднай каналізацыйнай гаспадаркі, асабліва ў галіне чысціней вод. Чистота наших рек – это, во-первых, и залог хорошего состояния окружающей среды, это залог нашего здоровья, это залог того, что мы оставим нашим потомкам. Як паказвае вопыт, такія мерапрыемствы даюць вынікі. Супрацоўніцтва ў вобласці аховы навакольнага асяроддзя Беларусь з Польшчай плануюць працягваць. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».